Можем мы тут у Мінску, там ці ў Полацку сядзець і разважаць, як, што б зрабіць, так? На жаль, мы не можам аб'ядноўвацца, таму што мы ўсе дзеці труслівых бацькоў, назовем её так. Гэта значит... Труслівых, зато жывых. Вось это вот залажылася, хоць ты тресні. Беларусь змянілася сама. Так, а вы за каго? Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете все. Идея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашука. Наш сённяшні госць, я хацеў сказаць проста фотограф. Ну, але про Сергея Плыткевича сказать просто фотограф, ну, это ничего не сказать. Фотомайстер, не ведаю там. Як там вас обозвали, так бы, человек с фотоаппаратом. Братей кажучи, калі хочете уявить себе, як выглядае, ну, я не ведаю, там, космичная Беларусь, поглядите фотоздымки Сергея. Добрый день, Сергей. Добрый день. Сергей, а вот, может быть, такое банальное пытанне. Раптам вот вы, гледзячы праз вот, фотоаппарат, праз аб'ектыў на Беларусь, на нейкія кадры, вот глядзіце, і у вас там, обана, вось яна, наша нацыянальная ідэя, я яе ўбачыў праз аб'ектыў. Ну, я думаю, что не толькі праз аб'ектыў, тут же павінна быць і аб'ектыў, і пэўная інфармацыя, і тэкст, і каб это і візуальная, і тэкставая інфармацыя не спалучаліся, і каб атрымлівалася нешта такое, ну, больш-менш зразумелае і для саміх жыхароў этой краіны, і для суседзяў. Вось. Но мы вырашылі зрабіць ни много ни мало, мы зрабілі такі ресурс, які называецца «Планета Беларусь». Так? Это «Планета Беларусь», гэта ресурс про нашу краіну, про тое, якой яна зараз з'яўляецца і, магчыма, якой яна будзе. Чаму? Таму што на сённяшні момант мы паставілі задачу прадставіць усе цікавосткі на нашай зямлі. Так? І больш таго, это ўсё зроблена такім чынам, што ёсць краіна, ёсць вобласць, раён, сельсавет, населены пункт і так далей. Так? У нас на гэтым ресурсе ёсць усе населеныя пункты Беларусі. І тэарэтычна, значит, некаторыя з іх, ну, больш-менш запомнены, ну, напрыклад, там Друя, Слабодка, або раённыя цэнтры, яны апісаны, дзе спыніцца, дзе паесці, што паглядзець, дзеля чаго можна сюда прыехаць, каб пабываць у гэтых мясцінах, але большасць яна яшчэ не запоўнена. Это так як бы фактычна мы гэтыя старонкі зрабілі, але там ёсць месца для таго, каб апісаць. Ну, напрыклад, вот такой, ну, напрыклад, учора я ехаў і здымаў Пухавічскі раён, Слуцкі і Капыльскі. І вось праезжаю вёску Канюхі, так, і, ну, мне было написано, што там была, значит, сядзіба, так, былі так цікавыя людзі, якія там жылі, але я праезжаю эту вёску Канюхі і бачу, написано «Прыпынак Алеся Адамовича». І не просто там прыпынак, а намаляваны партрэт Адамовича, словы Адамовича пра гэтую вёску Канюхі, так, і выяснілася, ну, што ён нарадзіўся ў гэтай вёсцы. Так, он пражыў, правда, там толькі год, да, у гэтай вёсцы быў там штосьці типа дом адпачынку, дзе працавалі, падраблялі яго бацькі ў той час, і якраз он там нарадзіўся і пражыў, можа, менш года, так? Але гэта факт гістарычны, так? І самае цікавае, што на месцы знайшліся людзі, ну, былыя настаўнікі, якія па сваёй ініцыятыве за свае грошы аформілі гэты прыпынак, і гэта стаў такім, ну, гістарычны, ну, месца стало больш гістарычнае, і тэарэтычна такіх месцаў па Беларусі раскідана мноства, так, але хтосьці павінен узяць на сябе смеласць і іх як бы прыпадняць. Ну, вось мы, напрыклад, зараз у нас праект па Друі. Так? У Друі з'явіўся новы старшыня гарпасёлка. Так? Актыўны, ну, мы ведаем, якія розныя бываюць старшыні, але ёсць сярод іх і добрыя, ініцыятыўныя, і вось я якраз родам з Друі, і ён вырашыў зрабіць з Друі, ну, так, смешна кажучы, не ў Васюкі, так, але на самой справе зрабіць такі турыстычны цэнтр, і каб
прыпадняць статус гэтага населенного пункта, ну, вы ведаеце, напэўна, да? На самым поўначы Беларусі, на беразе ракі Двіна, з нашага боку Друя, з латышскага боку Пір'я Друя. Ну, і вось мы зрабілі там некалькі, па-першае, матэрыялаў там Друя з відам на Еўропу, а потым распрацавалі, так, у нас будзе цэлы праект адраджэння Друі, так? І ў рамках гэтага праекта, ну, вось мы там зрабілі пуцеводитель, мы зрабілі турыстычную карту з усімі цікавосткамі Друі, а зараз будзем рабіць Друя і наваколле, зрабілі камплект паштовак, вось, і правялі фотопланер першы, так, чтобы прыцягнуць увагу людзей і зрабіць, ну, спадзяецца, Михаил Бакевич спадзяецца зрабіць у Друі музей і галерею. Уявляете? Вёсачка Друя, да, музей, галерея, значит, Друя, акрамя таго, што это гістарычнае месца, где там палац Сапегаў быў, так, але это гісторыя кавалак, это вельмі такая яўрэйская, самыя цікавыя яўрэйскія могілкі, ну, на мой погляд, самыя цікавыя і самыя незвычайныя могілкі ў Беларусі яўрэйскія, яны якраз знаходзяцца ў Друі. Дык вось, друйская гета, ну, там цэлыя пласты рознай гісторыі, вось, і мы вырашылі, што у нашым там праект будзе, што адна вуліца будзе размалявана гістарычныя матывы, так, другая вуліца, дарэчы, там, дзе жыў Владзімир Высоцкі. Ведаеце, не? Што Высоцкі жыў у Друі. Ну, мы ведаем, што Высоцкі быў у Полацкім раёне, калі там здымаўся фільм, так? Але Владзімир Высоцкі быў і ў Друі. Таксама здымаўся фільм, і там захаваўся дом, у якім ён жыў, так? І дом гэты зараз стаіць. Значыць, і вось мы думаем, што на гэтым доме намаляваць партрэт Высоцкага, каб для тых падарожнікаў, каго гэта цікавіць, каб яны не проста пахадзілі па Друі, каб яны маглі сфатаграфавацца на тым месцы, дзе жыў вялікі артыст. Так? Дык вось, што это ўсё? Мы гаворым там нацыянальная ідэя. Калі, з чаго яна аб'ядноўваецца? Яна аб'ядноўваецца з мноства цікавых месцаў, гістарычных месцаў. Але гэтыя месцы, яны немагчыма іх прадставіць без людзей, якія там на месцы павінны працаваць. Таму што можам мы тут у Мінску, там ці ў Полацку сядзець і разважаць, як, што б зрабіць, так? Але калі не будзе людзей, якія будуць падтрымліваць гэтыя ідэі, або наадварот, калі не будзе людзей, якія будуць генерировать гэтыя ідэі. Ну, вот я казаў пра Друю, тое ж побач з Друяй знаходзіцца вёска Пераброддзя. Так? Ну, можа, ведаеце, не ведаеце, калі Стэфан Баторый ішоў на Полацк, так, там ёсць такая рэчка Хараброўка, значыць, і войскі Баторыя перад тым, як дабрацца да Дзесны, там, дзе быў часова яго замак пабудаваны, так, дык вось, яны павінны былі прабрацца праз эту рачушку, і мясцовыя жыхары падказалі, дзе і як. Дык вось, за гэта вёсцы Пераброддзя было дадзена магдебургскае права. Уяўляеце, у Беларусі ёсць многа вёсак, якія мелі магдебургскае права. Але самае цікавае, што ў гэтай вёсцы ёсць актыўныя людзі. Ну, напрыклад, там ёсць Галіна Паўлоўская, гаспадыня сядзібы Мацейкава сяліба, ну, аграсядзібы Мацейкава сяліба. Дык вось, мала таго, што яна зрабіла музей Мацейкавай сялібы, так, ну, цудоўнейшы музей, які фактычна музей сям'і, музей рыбалоўства, музей прыроды, ну, музей такого народнага быту, так? Але яна там напісала невялічкі праект, і от у рамках гэтага праекта якраз на мінулым тыдні была такая, ну, як бы, ну, назовем яго мазгавы штурм, так? Як з вёскі Пераброддзя зрабіць прывабны турыстычны цэнтр, так? Як на гэтым на базе Перабродскага сельсавета распрацаваць якія маршруты, якія былі цікавы турыстам, так? Ну і там першае там на деревню там по-руску к дедушке, на деревню к бабушке, так, на вёску да бабулі, да дзедулі. Дык вось людзей, безумоўна, якія хочуць знайсці свае карані, цікавіць, ну, наш карані гэта вёска, так? Дык вось, трэба, каб на месцах у розных рэгіёнах Беларусі былі такія актыўныя людзі, як Михаил Бакевич, так, як Галіна Паўлоўская, так, якія робяць усё магчымае, каб прыпадняць
сваю вёску, там свой населены пункт, там свой, ну, нейкае месца, так? І калі такіх людзей будзе больш, то будзе падымацца ўся Беларусь, так? Іншая справа, такая справа, праблема. Праблема наша такая у беларусаў, што, на жаль, мы не можам аб'ядноўвацца. Так? На жаль, у нас недзе там на генетычным узроўні закладзена такое, што лепш ты не вылазь, лепш сядзі ціха. Да? Ну, я разумею, чаму так адбываецца, таму што мы ўсе дзеці труслівых бацькоў, назовем её так. Гэта значит... Труслівых, зато живых. Так вось пра гэта. Гэта значыць, што тыя дзеці, бацькі якіх выжылі, так? Смелейшыя одно паўстанне, другое паўстанне, трэцяе паўстанне і гэтак далей. Іх ссылалі там у Сібір, ім рубілі галовы і гэтак далей. А мы выжывалі, мы сядзелі ў сваім балоце, сядзелі ціхенька. І вось на працягу некалькіх стагоддзяў вось это вот залажылася, хоць ты тресні. Дык вось, з аднаго боку сядзі ціха, а з другого боку мы не можам падтрымаць тых, які ідуць наперад. Ну, напрыклад, другі ще момант, так, калі ўжо мы гаворым пра канкрэтныя мясціны і якія можна, трэба іх папулярызаваць і каб на іх абапірацца рухацца наперад. Тое ж побач гарадзішча, так, і Глеб Лабадзенка. Ну, я думаю, што Глеба Лабадзенку і яго музей, там, Стары Менск, прадстаўляць не трэба. Думаю, многія яго ведаюць. Але я быў, страшэнна здзіўлены, калі ось, я завёў, того ж Бакевіча, значит, калі мы пачалі думаць пра праект, пра другі, што там зрабіць, я казаў: Михаил, на што тут выдумляць веласіпед? Паехалі, паглядзім, значит, як зрабілі другія ўжо. Завёз я Бакевіча да Глеба ў музей. Пахадзілі мы па гарадзішчу, так, паглядзелі, што там зроблена, так, для таго ж, каб лепшае пераняць і зрабіць такое ж у другі. Вось. Я выкладаю рэпартаж, значыць, на планеце Беларусь, дзялюся ў Фейсбуку і чытаю ад аднаго гісторыка там страшэнны такую рэпліку пра здрадніка Глеба Лабадзенку, пра парушэнні законаў і гэтак далей. Мне так волосы стаюць дыбам. Зразумела, тут могуць быць ідэйныя праціўнікі, так, а тут же, здаецца, і той за Беларусь, і гэты за Беларусь, так, мы ўсе за Беларусь, але не зусім правільна за Беларусь. А сейчас это не изменилось? Не изменилось. Не, маецца на увазе, вы, Сергей, кажаце пра тое, што мы дзеці труслівых бацькоў, скажем так, і дзядоў, і самі такія ж труслівыя, але вось апошнія падзеі, калі паглядзець вось гэтыя маршы, якія... Так вось, я хочу сказаць, што якраз апошнія падзеі, яны перавярнулі, па-першае, погляд нас саміх на сябе. Гэта раз, вельмі важна. Але больш таго, яны перавярнулі погляд наваколля, суседзяў на беларусаў. Таму што да гэтага часу казалі: беларусы такія ніякі, не да нацыя, так? Кажучы, як рускія кажуць, не да нацыя. Да? То есть мы там, не такія, нічога ў нас не было, і не было ў нас гісторыі, і не будзе, і не рыпайцеся. Так? Але мы бачым, што на працягу 2 месяцаў, так, уже больш, чым 2 месяцы, значит, людзі, якіх вельмі, сітуацыя небяспечная даволі. То есть мы разумеем, што кожны, хто выходзіць, ён можа апынуцца за кратамі, ён можа быць не проста апынуцца, можа знікнуць наогул з гэтай зямлі, вось, і факты ёсць, але тым не менш людзі выходзяць. Пры тым, што калі ёсць масіравана такая інфармацыя, там грошы ім плацяць, і так далее, я ж ведаю, што ніхто нічога не плоціць, так? Значит, это ўсё робіцца таму, што людзі раптам прачнуліся. І вось у гэтай сітуацыі прачнуліся, яны а чого яны хочуць? Нічого, ні многа, ні мала. Элементарна. Хочуць, каб у краіне закон, які ёсць, ён выконваўся. Калі у нас выбары, калі у нас права народа выбіраць, так давайте это народу права і дадзім. А калі народу права не даюць, не выбіраць, не кантраляваць гэтыя выбары, вось і ўзнікае праблема. Вось. І таму, цікавы у нас зараз час, складаны. Я спадзяюся, зразумела, на лепшае. Іншага шляху няма, мы ж павінны рухацца наперад. Але адна справа робіцца ў Мінску, але ж ёсць уся краіна Беларусь. Вось. І не толькі Мінск, там, Гародня, Брэст, там, ці там Кобрын, так, некаторыя, больш-менш актыўныя гарады. Всё ж такі Беларусь – это ўся краіна.
І вось Вот я і хацеў спытацца зараз, калі вот вы ж кажаце про тое, што вот буквально вот зараз, ну і працягваеце пастаянна ездзіць по Беларусі. От да жніўня, вот як вы ездзілі по Беларусі, глядзелі выдатнейшыя здымкі, прырода, усходы, заходы сонца, там церкві, азёры, балоты, звяры. А вот зараз, калі вы ездзіце, вот погляд, Беларусь змянілася сама, вот вы, ці ваш погляд на Беларусь змяніўся, ці сама Беларусь уже па-іншаму выглядае, ці ўсё як было, так і засталося? Не, па-першае, 2 месяцы гэта менш, чым імгненне. Так, не может теоретично там змяніцца вонкава. Так, значыць, унутры людзей, у пэўнай часткі людзей, безумоўна, адбыліся змены. У большасці это, зразумела, гарады. Так? Але, напрыклад, это у вёсках, у раёнах, так, усё значна цішэй, але тым не менш у душы у людзей таксама адбываюцца змены. Ну, прыклад элементарны. Я прыкладаю, напрыклад, у Расонскі раён, так? Значит, моя аднакурсніца працавала, ну, сустракаемся, а у её там дзень нараджэння. Она прыходзіць з бутылкай коньяка. І так, заходит там, потом кажет, так, а вы за кого? Значит, я говорю, ну, як, знаете, як, за кого? А ты за кого? Она говорит, я за народ. Я говорю, а за який ты народ? За 90, не, за 80%, чи за 97? Я за 97. Ну, давай будем пить коньяк. І гэтак далей. Значит, это адбываецца... Чый Крым вот было, да, в 14-м годзе, да, маркер такі, а зараз 97? Ці 80. Вот. Хотя однозначно, что 97, это не 97, это же треба разуметь, что это было, як бы, ну, не ведаю, помылка, не помылка. Ну, это мем такі просто. Мем такі атрымаўся, але тым не менш, смешна, не смешна, але факт. І тое, что это адбываецца сярод людзей, значит, ну, это таксама факт. Тое ж самае, што учора я заехаў да тых жа настаўнікаў, так? Я кажу, там, мы робім такі праект. Перш чым гаварыць далей, ну, мне было цікава, што за людзі зрабілі, тым больш зроблена так, ну, прафесійна. Так, ну, і а вы за каго? Вось мы за каго? Мы за Беларусь, за незалежнасць, за свабоду, да, за магчымасць людзям адстаиваць свае правы і спадзявацца, што калі ты не парушыў закон, ну, ў самым пачатку, то тебе не будуць там за краты сажаць. Слушайте, вот когда раньше вы этим вот ездили по Беларуси, смотрели это все. Вот вы сейчас сказали про то, что деревне дали магдебургское право. Я вот, если честно, никак не понимал, вот, а зачем Лукашенко все это разрешает? Вот, например, вот ратушу в Минске, вот в центре города стоит ратуша. У тебя получается как? С одной стороны Александр Григорьевич, и вот как бы вот 80%, и выборы вроде бы как они есть, а вроде бы их нет, ну как бы непонятные выборы. Вот. А с другой стороны, ты сам ставишь памятники магдебургскому праву, ратуше. Вот вы ездите по Беларуси, и вы видите Беларусь такая, как она была. С магдебургскими правами, там, с статутом и так далее. И это же все вроде бы как против немного того, что... Не, ну, проблема, я думаю, что проблема... Просто как бы это, извините, как бы разные истории получаются. Александр Григорьевич опирается на Советский Союз, на победу в Октябрьской революции, и по идее, как бы, эта картина мира, она должна быть для всех. А здесь, получается, как бы в Беларуси вот существовали рядом сразу 2-3 истории страны, которые были взаимоисключающие и противоречащие друг другу. Па-першае, до 9 жніўня, пакуль это не стало так уже принципово, так, значит, я думаю, эта проблема особо не иснавала. Чему? То есть, смотрите, извините, когда вы поехали вот в Друю, ну, там, и вот на эту вот деревню, в которой Стефан Баторий дал магдебургское право, то вы не чувствовали, когда вы говорили, что вот деревни, которые дали магдебургское право, вы не чувствовали, что это вот как-то против... Конечно, нет. Это как-то в оппозиции... Не. Праблема ў чым? Праблема ж у тым, што я казаў пра тых дзяцей баязліўцаў, так? На жаль, вельмі вялікая колькасць людзей такіх і застаецца. Яны сядзяць ціхенечка і спадзяюцца, што як бы, ну, мяне не шапайце нікога. Значыць, і ў тых жа населеных пунктах, у тых жа вёсках ёсць ініцыятыўныя людзі, я назваў, а ёсць маса, якім нічого не патрэбна. Чарка, шкварка, напіліся там. Праблема ж чым, што вёска співаецца, так? Маладзёж, якая там засталася, не працуюць, там, ну, это ж жах, так? І трэба нешта рабіць, каб, ну, это спыніць. Па-першае, саўгасы, там, калгасы, яны
ну, это все, это ўчарашні дзень. Это ніякай будучыні, ніякай магчымасці. Тэарэтычна праблема ж была, напрыклад, той же зімой, ну, перад этой проблемой. Ну, у нас же еще коронавирус, як бы, так, тут мы про это таксама памятаем, ну, не у нас, а во всем свете. Але перед гэтай навалай, так, значит, я удзельнічаў у некалькіх там, ну, таких сустрэчах, семінарах і так далей, на раённым узроўні, так, на абласным узроўні, потому что мы ж працуем, мы ж робім ресурс для Беларусі, мы павінны супрацоўнічаць. Ну, як я магу рабіць пра Полацкі раён, не супрацоўнічаючы з раёнам, так? Ну, это абсурд. Або я, значит, ну, тому что мы ж робім агульную справу, у ідэале і раённыя ўлады, і абласныя ўлады, і ўсе актывісты, яны зацікаўлены ў тым, каб гэта земля развівалася. Так? Дык вось, напередадні вот всех этих падзей зимой, так, было множество сустрэч, где был лейтмотив от прадстаўнікоў улады. Люди, давайте думать, як нам захаваць наш рэгіён. Ну, например, Мядзельскі раён. Так? Давайте глядзець тыя структуры, тыя калгасы-саўгасы, якія выжылі, так, якія працуюць, няхай яны працуюць і далей. Але там, дзе ўжо ўсё памерла, давайте думаць там развіццё турызму там і штось такое. Ну, напрыклад, Браслаўскі раён, так? Цудоўнейшы Браслаўскі раён. У меня там, напрыклад, быў матэрыял там как спасти Браслаўскі край, да? Значит, ён абсолютно непрыдатны для сельскай гаспадаркі. Чаму? Тому что там много озер, маленькие лесы, кавалочки такие. Так, развивать сельскую господарку в Браслаўскім районе, або, например, там Несвіжскі район или любой другой там где-нибудь Пінск, Полесье, так? Ну, это просто-напросто, ну, они не могут конкуренцию вытрымаць. Але гэты район вельмі прыдатны для развіцця турызму. І зноў жа можна под турызм подвесці і сельскую гаспадарку. Например, маленькие фермерские господарки, так, где выращивается чистая ежа, так, без всяких там нитратов, без ничего. Люди ж хочуць жить лепш, хочуць лепш штосьці есці. Дык вось, калі ласка, маленькие господарки, сыр, масло там и так далей, так, ты можешь приехать туды, ты можешь, ну, история, прыгажосць и ежа, так, ну, идеальное сполучение всего, каб оздоровиться. Вось место для оздоровления нашей нации. Браслаўскі район, так, например, Верхнедвінскі, там, Расонскі, там, ну, ёсць раёны, якія ідэальна да гэтага падходзяць. Але, каб такое адбылося, павінна было разуменне і ўлады, ну, таму што калі старшыні райвыканкама его там, для яго галоўнае гэта паказчыкі, там, колькі там накасілі, то другое, то пра які турызм можна гаварыць? Потому что показчики это вот накосили, дописали там этих, да, центнеров там и так далее, и отчитались, что все классно у нас. А туристы те приехали, те не приехали, это треба прорабить целую, выконать пласт работы, кабы, ну, праз там год, праз два дало вынік. Але з другого боку, той же прыклад, вот еще одна сядзіба, значит, у Міёрскім раёне. Ось, ну, я думаю, что зараз усе чулі про Ельню, да? Болото Ельня. Дык вось, коронавирус, нема выезду за межы, так? Люди наши привыкли все ж таки ездить, тем больше есть такие люди, которые далеко за межы ездили и так далее. Значит, а тут раптом бац, нельга ехать. И вот они вымушаны, ну и слава богу, да, подорожнить по Беларуси. И сярод іншых накірункаў, например, выстрелила Ельня, да? Значит, и экологичный это маршрут на болото Ельня. Вось. Ну, например, той же у неделю после обеду стоит 2 автобусы, так, и 30 машин. Так, и каждый день так. Значит, и вось Міёрскі, это Міёры, каля недалеко от Міёр. Міёры оказались не готовы для такого потоку туристов. И мы как раз сегодня мы так само выклали интервью с господиней сядзібы. Дык вось дзяўчына з Мінску, ну, там была маці, которая займалась этой сядзібай, але такі поток, и ёсць бізнес, так? И вот дзяўчына прымае рашэнне поехать з Мінска, вернуться ў Міёры, у сваю сядзібу и развивать турызм на месцы. Але она цудоўна разумее, что просто приехать из Минска в Міёры, Міёрскі район, это не то, что там пробать, там, лазню сходить, там, горелки попить. Люди ж павінны 240 километров проехать, и не павінны дзеля чагосьці. Так вось люди едут дзеля ўраджанняў, дзеля незвычайных і нейкіх мест. І вось эта сядзіба зрабіла ставку на падарожжы вакол. Так? Ну, например, тое ж болото Ельня, болото Мох,
так, водопад Вята, вось, зараз яны добавили тую ж Друю, Верхнедвінск, Сар'ю, Росіцу і гэтак далей. Карацей, у них есть там 5-6 маршрутов готовых. Ты приезжаешь, тебе дают этот маршрут, ну, они рекламуют, что можете приехать, и люди ведают, что они не просто едут переночевать у сядзібу. Люди едут, каб атрымаць цікавыя ўражанні. А зноў жа цікавыя ўражанні, яны магчымыя толькі ў тым выпадку, калі першае, ты ведаеш, куды ехаць, значит, есть люди, якія тебе раскажуць, значит, дзе, што і як, і покажуць. Дык вось, спецыяльна на той же нашай планеце Беларусь мы зрабілі раздзел «Едем самі». Ты пішаш Полацк, Міоры, малюецца дарога. Так, карты, на карте, на мапе, так? Потым ты нажимаешь наследие, з'яўляецца все, что поглядеть справа, слева 15-20 километров. Питание, где поесці, проживание, где спыніцца. Калі ласка, мы вам зрабілі, хлопцы, дзяўчаты, подорожничайте по Беларуси, познавайте родную краину, так? Извините, я вас перебью. Просто я задал вопрос, а в общем... Ушел в сторону? Не-не-не, вы так... Просто... Я спросил, вот как бы у вас тут как бы идеологический же аппарат, вы как бы почти коммунизм, почти Северная Корея, там, и вот. А из того, что вы сказали, в общем, это как-то есть, но где-то там далеко, и это, в общем, никто не принимает это в расчет. Максим мае на увазе тое, што паколькі вось уся гісторыя і Беларусь для Лукашэнкі пачынаецца, ну, у лепшым выпадку з перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне, это было раней. А можа, з 94-го года, калі ён стаў прэзідэнтам, а тут ёсць магдыбургскае права, гісторыя, там все такое. І ён павінен быў забараніць, скажыць. Не, ну як можна забараніць жыццё? Як можно заборонить дыхать? Вот просто ваш ответ, вы говорите о том, что как бы, ну, да, ну, это где-то там в телевизоре. И... Ну, то же самое, як зараз адбываецца, ты паглядзі БТ, там ці ОНТ, што яны гавораць пра тыя ж падзеі ў Мінску, так? І тое, якія падзеі на самой справе. Ну, ёлкі-палкі, ну, зразумела ж, так, што ёсць жаданне кагось неяк прадставіць, але ёсць рэальнае жыццё. Дык вось, рэальнае жыццё нашай краіны і нашай зямлі такое, што яно не можа як бы пачынацца ніадкуль. Так? На нейкім прамежутку. Яно павінна ісці глыбока, далёка ў самыя карані. Нашыя карані – гэта Полацкае княства. Так? Нашыя карані – гэта вот тое, што вот тое же гарадзішча, да, наменцы, так, значыць, і іншыя мясціны, так, гістарычныя, якія маюць прамое дачыненне да нас. Ну, это нашы продкі. Дык вось, калі гэта ўсё было, хочаш ты ці не хочаш, але ты павінен гэта развіваць. Так? Значит, і як бы зразумела, што былі, ну, праблемы, так, пачатак, там, пасля вайны і так далей, але рэальна ўсе ж разумеюць, што раней ці пазней, і той же Александр Григорович прыйшоў бы да гэтага, магчыма, што пачынаецца на раней, але, ну, так склаўся лёс, і я думаю, што тут не тое, што як бы забараніць, так? Нет, слушайте, смешно, потому что если смотришь на вот фасад Беларуси, ну, как бы тут из стороны, ну, как бы с той стороны границы, просто телевизор включая, перед тобой ты предполагаешь, что там должна быть Северная Корея. Они так говорят. Вот. Ну, как бы люди должны быть сильно мобилизованные, с промытыми мозгами. У них как бы вот в голове ничего не должно быть про прошлое, про будущее. Вот как вот их вождь говорит. Ты потом въезжаешь в Беларусь, и оказывается какая-то голограмма. То есть как бы она существует, а здесь в это никто не верит. И все ждут, когда вот оно все само собой как-то закончится. То есть ну, как будто у тебя сосед туркует, как бы, ну, глупит что-то. Как бы, ну, вы его терпите просто. Ну, как бы это какой-то человек с особенностями. Ну, как бы вот есть пропаганда, но это как бы какая-то особенность отдельных людей. И вы ждете, когда они как бы придут в разум, ну, как бы успокоятся как-нибудь и начнут жить нормальной жизнью, как вы говорите. Но есть же нормальная жизнь. По идее, как бы так не работает. Если в стране работает как бы пропагандистская машина такая вот северокорейского образца, то вот таких людей... Какая машина? Ну, пробачьте. Машина давать вынік у тым выпадку толькі, ну, говорить неправду можно пэўны час. Так? Значит, машина можа прапагандысцкая, калі, ну, напрыклад, камуністы, так? Значит, вот яны верылі, ідэя там сусветная, там і гэтак далей. Ну, пэўна, ёсць штосьці такое, да, за што можна было затрымацца, ну, зачапіцца. Яно нейкі час працавала. Вось. Тут, ну, нема ж, як фактычна ідэалагічны накірунак, нема яго, так? Значит, нельга гаварыць, там, мы пачались там пасля перамогі, а што было да этой перамогі?
Так, адкуль, чаму ты партызаны, да, значит, тыя ж партызаны былі савецкія, партызаны былі, якія там тыя ж, скажем, назовем там польскія і так далее. Тут вельмі все складана. І это першае. А другое, значит, наше жыццё, яно мае, як бы, ну, павінна, акрамя там тое, што ты думаеш, так, яшчэ ёсць законы эканомікі. Так, законы, ну, законы там еще там больше такие, ну, такие творчие, ну, умовно, значит, ну, если, коли говорим про туризм, так, люди, ну, куды ж ці едуць, дзеля чаго? Ну, наприклад, зразумела, мора, так, значит, здоровье, незвычайное, там, отпочить, загареть их и так далее, горы, да, то же самое. У нас нема ни мора, ни гор. Але у нас ёсць там азёры, ну, цішыня, незвычайныя мясціны. Ну, у любым выпадку і першае, і другое – это эмоцыі. Так? Чалавек можа, нават хворы чалавек, які атрымлівае добрыя эмоцыі, так? Гэта там у 10-20 разоў хутчэй ён будзе выздараўліваць. Так? Дык вось, фактычна мы там кажам там лячэнне з дапамогай там канёў, сабак, курэй і так далей. Гэта ж, ну, як бы такое ускоснае ўздзеянне, ну, на мозги, там, ну, невядома, што. Ну, это доказано, что это працуе. Дык вось, калі людзі прыязджаюць, напрыклад, той же турызм можа быць як лечэнне. Лечэнне, прычым, значит, этот турызм можа быць ускосна, ты паехаў по балоту, паглядзеў, якая прыгажосць, ах, ёлкі-палкі, будзем захоўваць балоты, так? Это один фактор, прыгажосць, так? Другі фактор, зразумение, прыгажосць і здароўе, таму што будуць балоты, там, і гэтак далей, будзе нармальная ежа, мы будзем даўжэй жыць. Гэта один аспект проблемы. Другі аспект проблемы, ты прыязджаеш і глядзіш камяні, ну, напрыклад, таго ж Алеся Адамовича, там, ці ты бачыш, глыбокая гісторыя нашай краін, наших людзей. І ты разумееш, што мы не такія, мы не бедныя, мы не усходнія крэсы, так, і не там северо-западны край. Так, мы нормальная краіна по еўрапейскіх мерках даволі вялікая, і мы рэальна имеем сваю гісторыю, мы павінны ее ведаць, і толькі калі ведаем мы эту гісторыю, мы паважаем сваіх тых людзей, які жылі да нас, мы можам спадзявацца на нейкую будучыню. Ну, вось атрымліваецца, што рэальна это вот жыццё, якая, ага, чаму эта дзяўчына паехала да сябе на сядзібу працаваць? Таму што поток турыстаў, она реально прилічила гроші там, тут, по-першае, а по-другое, акрамя грошай, наш падкрэслівае яшчэ, што акрамя грошай яшчэ ёсць як бы жаданне чалавека штосьці зрабіць для гэтай зямлі. Так? І яна разумее, што калі яна будзе паказваць сваю міоршчыну, калі больш людзей будзе пра яе ведаць, так, і гэта працуе на яе малую радзіму, і тое ж самае кажам пра Перабродзе, пра Друю, пра Браслаўшчыну, пра любыя іншыя мясціны. Гэта працуе на іх мясціны, так, і працуе на всю краіну. І вяртаючыся, можа быць ідэалогія, якая хочаш. Так? Значит, можна в это верыць, можна не верыць, але ёсць законы жыцця і эканомікі. Вось эканоміка нам падштурховае, што, ну, яшчэ не веда, там, год ці два, можа, нашы эти калгасы прадзержацца, пратрымаюцца. Я думаю, што будучыні іх няма. Таму што я ведаю сітуацыю, страшэннайшая сітуацыя, значит, з беднымі нашымі калгасамі, мои браты жывуць, так, сябры жывуць, і ведаюць, што там творыцца. Жах. Сергей, давай на завяршэнне ўсё ж таки паспрабуем сфармуляваць вось такую нацыянальную ідэю ад Сергея Плыткевіча, якую ён бачыць так па жыцці, пра свой фотоапарат, у адпаведнасці з якой жыве, можа, і у адпаведнасці з якой хацеў бы, можа быць, каб далей жыла і развівалася Беларусь. Ну, першае і самае галоўнае, мы не павінны думаць, што мы там такія бедныя, што у нас там все цяжка складалася і гэтак далей. Мы павінны думаць і памятаць аб тым, што у нас вельмі цікавая гісторыя ў Беларусі. Наогул, беларусы, якія аказаліся паміж захадам і ўсходам, і на працягу 3-4 стагоддзяў і выжылі, это наогул, это феномен. Нас трэба вывучаць у розных навуковых там інстытутах, каб паказаць, як это мы выжылі. І вот, калі мы выжылі, это значыць, што у нас ёсць патэнцыял. Дык вось, калі у нас ёсць патэнцыял, значыць, то яго трэба правільна выкарыстаць.
яго можна трэба і яго можна выкарыстаць толькі ў тым выпадку, калі будзе аб'яднанне намаганняў. А аб'яднанне намаганняў гэта развіццё тэрыторый канкрэтных. Это зараз, дарэчы, адбываецца, так? То есть там у нас розныя мікрараёны, сцягі робяць і гэтак далей. Гэта як бы людзі знаёмяцца, і я спадзяюся, пасля гэтага яны будуць нешта рабіць агульнае. Ну, не будуць адны маляваць, другія замалёваць, потом маляваць і замалёваць. Я думаю, гэты час закончыцца, і ўсе аб'яднаюцца і будуць думаць, як нам зрабіць тое ж гарадзішча, або там, вяснянку і гэтак далей, каб яна была лепшая, чым іншы рэгіён. Вось калі такое адбудзецца і будзе не тое, што не буду табе дапамагаць, таму ты пойдзеш наперад. Лепш наадварот, давайте мы аб'яднаемся разам і зробім лепш, чым у іншых. А все разам будзем рабіць лепш і будзем рухацца наперад. Дык вось, аб'яднанне намаганняў – это самае галоўнае, на мой погляд. І ў гэтым выпадку тут павінна быць як бы зразумела, што адны могуць рабіць адну справу, другія другую, але вызначыць тыя кропкі, дзе могуць гэтыя ўсе інтарэсы сходзіцца. Вось. Таму я бачу так. Значыць, першае, памятаць нашу гісторыю. Другое, зрабіць усё магчымае, каб наш вот этот период, які мы переживаем, наступныя нашы людзі не казалі, што мы штосьці зрабілі дрэннае, наадварот, казалі, вось, малацы, у гэты перыяд беларусы змаглі і перамаглі. Каб не профукали свой шанец, каб не Да, ёсць такі момант, але ж у любым выпадку сітуацыя ж мяняецца. Па-першае, тэхналогіі змяніліся, так? Значит, той же інтэрнэт, які указвае величайшы уплыў. Раней сітуацыя развівала 100%, да, по-другому. Потому что я так думаю, что той же Рыгорович, так, значит, он просто его мышление, он новой технологии не ведае, и тому он думае по старынцы, так? А тых людей, якія побач з ім разумных, напрыклад, ты ж расійскі прапагандыст, да? такую дурно творили. Я часами думаю, ёлки-палки, напэўна, яны приехали специально, каб его подставить, так? Потом думаю, да не, здаецца, знаешь, это что Путин говорит, что да не, здаецца, сур'ёзна робяць, але што яны робяць? Такім чынам, аб'ядноўвайцеся і рабіце агульную справу на карысць Беларусі. І памятайце пра свае карані. Такая нацыянальная ідэя Сергея Платкевіча, правильно я сказал? Можа проста, але ж так. Дзякуй вялікі і у якасці падарунка ад крамы Сымбальба і ад Еўрарадыё такі вось кубачак з нашымі лагатыпамі, які аб'ядноўвае і мінулае, і будучае, і глядзіць і сучаснасці глядзіць у будучыню. Дзякуй вялікі, Сергей. Дзякуй. А вам таксама ад Полацка пачаўся свет, такая кніжачка, в общем-то, наш сумесны праект з Владимиром Орловым, і я думаю, што сапраўды ведаць гісторыю трэба і асабліва пра самы старажытны горад Беларусі. Да, і ведаць, што не з 94-го года пачалася гісторыя Беларусі. Дзякуй вялікі, Сергей Платкевіч, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас.